ksiądz Dmitrij był od momentu zaznawania. Затым о 17 гадзіне адбудуцца нешпары, які ўзначаліць ksiądz Андрэй, які паходзіць з вашай парафіі, які ўзрастаў да святарства і стаў святаром за часу служэння księdza Дмітрія. А о 18 гадзіне адбудецца крыжовы шлях, а о 19 гадзіне ружанец нашай архідыецэзіі. Затым будзе на працягу ночы малітоўнае адчуванне, хто мае магчымасць, запрашаем да супольнай малітвы. І раніцай о 9 гадзіне таксама адбудзецца святая імша з удзелам святароў. Святую імшу ўзначаліць біскуп Олег Болець, арцыбіскуп Юзаф, наш мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. І затым адбудзецца апошняе даручэнне, развітанне і пахаванне księdza Дмітрія. Працы этой Еўхарыстыі захвочваю таксама аб малітве у інтэнцыі ўжо святой памяці księdza Дмітрія. Наша малітва яму патрэбна зараз, так як яго малітва была патрэбна ўсім нам на працягу яго зямнога жыцця. Так вам святыя сакраменты. І сёння ёсць нагода падзякаваць яму за гэта ў выглядзе нашай малітвы. Малітвы, малітоўнай памяці, малітоўнага чування за нашага святара. Дапамога наша ў імені Пана. Нехай усіх вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите у и почала с Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Он с тобой. Благословленная ты, Иисус, Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и в хвилину смерти нашей. Нехай не санется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобой. Юный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А слово сталося тело, полное ласки, Пан с тобой. Благословленная ты меж женщинами, и благословленная Мати Божия, молись за нас грешных теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вечный сон нехаям светить, вечный супокой дай ему, Пане, а светло не погаслое каяме, а светло не погаслое каяму светить. Хай Господь навеки вечные. Амен.
Помолимся в интенции померлого ксенза Дмитрия, каб добрый Бог одарил его вечным счастьем. У ім'я Отца і Сина і Духа Святого. Ангел Панський звістував Панні Марії. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Вось я, слуга Панская, не станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. А Слово сталося телом и поселилась меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных. Теперь в хвилину смерти нашей. Амин. Молись за нас, Святая Богородица. Каб стались мы годными обетованию Христов. Молимся. Боже, просим Тебе, ули в наше сердце Твою ласку, каб мы, познавши прозанёцкое звествование втеловления Христа Твоего Сына, праз мук Его и крыж были доведены до хвалы воскрешения, праз Христа Пана нашего. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Як была спрат веку, теперь за все, и на веки вечные. Амин. вечный отпочинок дай Ему, Пане, а светло вечное нехай им светит, нехай отпочиваю с упокоем вечным. Амин. Вечный отпочинок дай им, Пане, А святло вечное нехай ему светить, нехай отпочиваю с упокое вечным. Амин. вечный отпочинок дай им, Пане, А святло вечное нехай ему светить, нехай отпочиваю с упокое вечным. Амин. веру в Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и в Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана нашего, який был зачатый от Духа Святого, народився з Девы Марии, замучений при Понскім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зійшов до отхлання і на третій день воскрес з померлих, узійшов на небо, сядить праворуч Бога Отца Всемогутного, а толь прийде судить живих і померлих. Веру в Духа Святого, святый воскрешение тела, житье вечное. Амин. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что дневного, дай нам все, и отпусти нам провины наши, пускаем виноватых наших, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Обдар соправдной веры, надеи и любови. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Амин. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Амин. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Амин. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрат веку, теперь за все, и на веки вечные. Амин. О Мария, без греху першородного зачатая, Молись за нас, кто в тебе правдом пошукай. о мой Езу, бач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и да поможи особливо тим, кому найбільш потребна Твоя милосердность. Таємниці болесные, таємниця першая, молитва Иисуса Христа у саде оливным. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое,
Прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому, Як была от веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. о Мария, без греху першородного зачатая, Молись за нас, хто в тебе братунку шукає. о мой Езу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огня пекельного, проведи все души до неба, и допоможи особливо тим, Кому найбільш потрібна Твоя милосердя. Таємниця другая, бичевание Иисуса. Отче наш, который есть у небе, светись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденно дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой,
благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без граху першородного зачатая, молись за нас, кто в Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, кому найбільш потрібна Твоя милосердя. Таємниця третя. Тернем укоронования Иисуса. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от зла. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь.
Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому, Як была справедливо, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. о Мария, без греху першородного зачатая, Молись за нас, что у Тебе породом пошукай. о мой Езу, пробачь нам грехи наши, заховай нас на грехи. Приведи все души до неба, и да поможи особливо тым, кому наибольше потребна Твоя милосердие. Таємниця 4. Крыжовая дорога Иисуса Христа. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, все за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрад веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без греху першородного зачатая, молись за нас, то у Тебе порятунку шукай. О мой Єзу, пробач нам
Таємниця 5. Укрижування і смерть Єсуса Христа. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородная зачатая. О мой Єзу, пробач нам грехи наши. Заховай нас от огня, приведи все души до неба, и да поможи особливо Ты, кому наибольше потребна Твоя милосердие. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, в наших потребах, не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды, выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай. Сыну Своему нас отдавай. Кирье элейсон, Христе елейсом, Кириле елейсом, Христе, почуй нас, Христе выслухай нас, Ойче з неба Божа, смилуйся над нами, Сыне Откупитель Свету Божа, смилуйся над нами, Духу Святый Божа, смилуйся над нами, Святая Тройца Единый Божа, смилуйся над нами, Серце Єзуса, Сина Отца Спрадвечного, смилуйся над нами, Серце Єзуса в лоні Девы Мати Духом Святым створенное, смилуйся над нами, Серце Єзуса со Словом Божьим истотно з'єднаное, смилуйся над нами, Серце Єзуса безмежной величи, смилуйся над нами, Серце Єзуса святыня Бога, смилуйся над нами,
Серце Єзуса сяліба найвышэйшага. Змилуйся над нами. Серце Єзуса домі Божий, брама неба. Змилуйся над нами. Серце Єзуса паломнеюче вогнище милості. Змилуйся над нами. Серце Єзуса справедливості і любові скарбниця. Змилуйся над нами. Серце Єзуса добрині і любові повне. Змилуйся над нами. Серце Єзуса усіх цноту глибиня бездонная. Змилуйся над нами. Серце Єзуса усілякої хвали найдостойнішає. Змилуйся над нами. Серце Єзуса володар і з'єднання усіх серців. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, у якому є скарби мудрості і умілості. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, у якому вся повнота божства. Змилуйся над нами. Серце Єзуса, уподобання Яйця Небесного. Серце Єзуса, з повноти якого ми всі отримали. Серце Єзуса, прага адвічних вишиняв. Серце Єзуса, терпливе і великої милосердності. Серце Єзуса, щодре для усіх, хто до Тебе звертається. Серце Єзуса, криниця життя і святості. Серце Єзуса, умилостивлення за грехи наші. Серце Єзуса, наповнене зневагами. Серце Єзуса, злочинствами нашими змучене. Серце Єзуса, послухмяне аж до смерті. Серце Єзуса, дідей пробитає. Серце Єзуса, криниця усілякого сутяшення. Серце Єзуса, життя і у воскрешенні наше. Серце Єзуса, супокой і поєднання наше. Серце Єзуса, живая ахвяра за грехи наші. Серце Єзуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється. Серце Єзуса, надія тих, хто у Тебе помирає. Серце Єзуса, радость усіх святих. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Єзу тихий і покорний серцем. Молимся. Усемогутний вічний Боже, глянь на серце наймилейшего Сина Своего, на хвалу і ахвяру, яку Ён складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Своєго Єсуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоєго алтара. Мы Твоя властность и Тобі належить хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, каб ще більш з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу наласкавейший, и притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але і синам марнотравним, які Тебе покинули. Каб як найхудшие вернулися яны у батьківський дом і не згинули від нестачі і голоду. Будь владаром для тих, хто помилково ті празднять згоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна очарня і один пастор, а дари костел Твой безпечною свободою, дай усім народам супокой і згоду. Учини, каб на всій землі від краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, з якої прийшло для нас збавлення, Йому хвала і пошана на віки. Амин. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Всемогутного, Створителя неба і землі, і в Єсуса Христа, Сина Його одиного, Пана нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понскім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зійшов до отхланні, на третій день воскрес з померлих, узійшов на небо, сядіть праворуч Бога Отця Всемогутного, оттуль прийде судить живих і померлих. Віру в Духа Святого, святий костьол католицький, єдність святих, Ойче предвечный, ах, вяруем Тебе, тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Вера просить за враги наши и усяго свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Ойче предвечный, ах, веруем Тебе, тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Капера просить за грехи наши и усяго свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету,
Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, ах, веруем Тебе, тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, как пера просить за грехи наши и усяго свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной, милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Пера просить за грехи наши и всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь Болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Деля Его болесной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету.
предвечный, ахвяруем Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, опаши и усяго свету, деля Его болесной муки, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его беду, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету, деля Его болесной муки, будь милосердный до нас и до всего свету. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, змилуйся над нами и над всем светом. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, змилуйся над нами и над всем светом. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, змилуйся над нами и над всем светом. О кров і вода, якая випала з найсвятейшее серце Єзуса, як криниця милосердності для нас, довіряємо Тобі. О кров і вода, якая випала з найсвятейшего серця Єзуса, як криниця милосердності для нас, довіряємо Тобі. Єзу, довіряємо Тобі. Єзу, довіряємо Тобі. Єзу, довіряємо Тобі. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Дорогі брати і сестри, сьогодні для усіх нас несподіваної причини ми збираємося тут у святині, збираємося тут на молитву, як розвітатися з братом, розвітатися з сябром, наставником, душпастером, сином, ксяндзом Дмитрієм. Ён усім нам вельмі, але Бог выбірае час сам, выбірае адпаведны час. Мы маем только моцную веру и моцную надею на тое, что ксёндз Дмитрий у небе, и усе мы там некалі з ім спаткаемся. Хай ж наши молитвы, якія мы узносим до Бога, будуть любые Богу. Усе мы складаем ахвяру святой мши за святой памяти ксяндза Дмитрия, каб добрый Бог прыняў яго до свайго владарства. Зараз перапросім Бога за грахі, каб мы маглі годна скласці гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, думкою, словом, учинком и занядбанием
моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Прошу святейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, покорно Тебе просим, каб душу Твоего слуги, святара Дмитрия, якого при житті на гэтым свете Ты одарил святарской годностью, тешилася вечною и славою в небесном володарстве, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги плачу. Моя душа згубила спокой, и я забылся про счастье. Тады я сказал: загинула сила моя и мой довер до Пана. Згадай про мои покуты и нядолю, про плын и отруту. Моя душа няспынна ўспамінае про гэта и марнее во мне. Гэта я нагадваю свайму сэрцу, таму и маю надзею. Літасці Пана мы не пазбаўлены, бо не скончылася Яго міласэрнасць. Яна аднаўляецца кожную раніцу, бо вялікая вернасць Твоя. Пан моя доля, кажа моя душа, таму я спадзяюся на Яго. Пан добры да таго, хто на Яго спадзяецца, і да душы, што Яго шукае. Добра, калі чалавек цярпліва чакае збаўлення ад Пана. Гэта Слово Божие. Сердцем покорным ты не погорчаешь. Сердцем покорным ты
спаленне хоть бы дал я, тебе не сподобается. Ах, вера для Бога, дух покорный, сердцем зломанным и покорным ты, Боже, не погорчай, не погорчай. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Звернитесь до Бога вашего усім своим сердцем, бо Он ласкавый и милосердный. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус пайшов у город, який називався Наїн. І з їм ішли многія вучні ягоныя і вялікі натоўп. Калі ж ён наблізіўся да гарадской брамы, выносілі з яе памерлага адзінага сына ў маці, якая была ўдавою. І шмат людзей з горада ішло разам з ёю. Убачыўшы яе, пан злітаваўся над ёю і сказаў: «Не плач». І, падышоўшы, дакрануўся да насілак. Тыя, хто нёс, спыніліся. Тады ён сказаў: «Хлопча, кажу табе, устань». Мёртвы сеў і пачаў гаварыць. І Езус аддаў яго маці ягонай. Усіх жа ахапіў страх, і славілі яны Бога, кажучы: «Вялікі прарок паўстаў сярод нас, і Бог наведаў свой народ». І разышлася гэтая навіна пра яго па ўсёй Юдэі і па ўсёй ваколіцы. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Похваленный Иисус Христос, мои дорогие. Уважаемые у Христе, дорогие братья и сестры, шановные святары, супольность канонікаў капітула катэдральнага, дорогая матуля, дорогие браты родные и сестры, якія звязаныя крывёю са спачылым братам ксензом Дмітрыем, паважаныя парафіяне, якія на працягу гэтых 20 год цешыліся сваім айцом, сваім пробашчам. А сягоння мы прыйшлі ў гэтую святыню, каб развітацца з ім і памаліцца з удзячнасцю Пану Богу. Вельмі цешуся, што разам з намі тут у касцёле молюцца вернікі са шматлікіх краін свету, якія, даведаўшыся заўчаснай смерці, шлюць свае малітвы, прывітанне табе, ксёндз Дмітрый, і запэўніваюць у сардэчнай малітве і з Амерыкі, і з Ізраіля, і з Гішпаніі, і з Італіі, і з Польшчы. Твае аднакурснікі яднаюцца разам з намі у гэтую хвіліну з Украіны. І браты і вернікі з розных куточкаў нашай айчыны, якія ведалі
спачылага ксяндза Дмітрыя і з любоўю ў сэрцы моляцца. Ведаеце, з гадамі думаеш, прызвычайваешся да смерці. Але калі адыходзяць вельмі блізкія людзі, то нельга да гэтага прызвычаецца. Гэта заўсёды вельмі балючы досвед, і гэта вельмі сапраўды складана. Але мы ўсе веруючыя, і таму вера дае нам сілы і надзею на пераадолеванне гэтага смутку, і гэта дае надзею, што у будучыні мы зноў сустрэнемся са спачылым Дмітрыем. І аб гэтай надзеі крышачку хацеў бы засяродзіць сваю увагу і таксама на удзячнасцю, якой сэрца перапоўнена да нашага спачылага брата. Гэта праўда, што сягоння мама развітваецца са сваім сынам. Для яе ён сын. Гэта цяжка, калі бацькі хароняць сваіх дзяцей, але мы, як бачым, гэта магчыма. Цяпер у свеце ўсё памянялася, то з прычыны нешчасных выпадкаў, то з хваробы. Смерць прыходзіць у госці у нашае жыццё. Сягоння родныя браты, сярод іх і твой брат-святар таксама развітваецца з табою. Сягоння мы, твае сябры, якія з дзяцінства хадзілі да аднаго касцёла, прыслугоўвалі каля Божага алтара, а таксама выхоўваліся пад апекай аднаго і таго ж самага пробашча. Сягоння таксама развітваемся з табою. І вы, мае дарагія браты і сёстры, парафіяне, якія так добра ведалі і любілі свайго пробашча, таксама сягоння развітваецеся з ім. Якім ён застанецца у нашай памяці. Столькі добрых слоў хочацца сказаць сягоння і падзяліцца разам з вамі, і з удзячным сэрцам разам з вамі хочацца памаліцца за яго. Перадусім хочацца падзякаваць матулі, тут прысутнай, спачылага нашага брата Дмітрыя ксяндза, якая яго нарадзіла, якая навучыла яго вельмі сумленнасці, працавітасці, такой руплівасці, і па жыцці ён неаднойчы казаў, што не трэба баяцца выклікаў рэчаіснасці. Трэба быць адважным і трэба быць працавітым, і трэба верыць у Пана Бога, і трэба ісці наперад. І так ён здзяйсняў праз усё сваё жыццё. Сколькі і я таксама памятаю, будучы яшчэ хлапчуком, будучы міністрантам, потым клерыкам, а потым навучэнцам Люблінскага універсітэта, выкладчыкам і выхаваўцам у семінарыях, выкладчыках у навучальных установах, і перадусім тут, калі прыйшоў да вас, мае дарагія вернікі, служыць вам. Пасяліўся ў драўлянай хатцы, у якой і вы таксама жылі. Такія спартанскія варункі ў яго да жыцця былі, але ён заўсёды радаваўся і цешыўся, што можа паслужыць і можа быць тут разам з вамі. Таксама вось гэтая такая сумленнасць, вельмі адказнасць, яны былі заўважныя ў часы клірыцкія, калі твае аднакурснікі абралі цябе сеньёрам і дзеканам курсу, і пад тваім кіраўніцтвам яны у большасці дашлі да Христовага святарства і сягоння з розных куточкаў заносяць малітву да Пана Бога. Калі таксама і я са свайго боку атрымаў парафію,
ты таксама, ксёндз Дмітрый, добрым словам, таксама парадай і за малітвай запэўніваў у тым, што ўсё атрымаецца, ўсё будзе добра. І таму хочацца за твою такую чалавечнасць, за такую працавітасць, бо ён, згадзіцеся, жыў усімі вамі, гэтым касцёлам, гэтай парафіі. Хочацца з вялікай удзячнасці таксама сказаць слова «Дзякуй табе, ксёндз Дмітрый, за тое, што для касцёла Мінска-Магілёўскай архідыецэзіі ты быў вельмі мудрым дарадчыкам, мудрым святаром. У важныя моменты служэння касцёлу ты сваім вопытам, сваімі ведамі таксама дзяліўся, і твой вопыт дапамагаў прымаць важныя такія рашэнні. Дзякуй табе за тое, што ты меў сваё меркаванне адносна розных справаў і не баяўся, што цябе не пахваляць, цябе недацэняць. Але гэта з вопыта твайго жыццёвага і ад сэрца было сказанае, яно кранала душу за такую незалежнасць, за такую сардэчнасць і прагненне, каб было па-божаму і з Богам перажытае. Таму сягоння мама аплакавае свайго сына, браты аплакаваюць свайго брата роднага, сябры, сярод якіх і мне хочацца быць залічаным, аплакаваюць страту блізкага і дарагога чалавека, парафіяне і розныя браты і сёстры, якім ты служыў, а колькі тысяч маладым сем'ям ты дазволіў зноў атрымаць паўторны шанс на магчымае шчасце, магчымасць дакрануцца да сакраментаў касцёла, не толькі тут, у Ракаве, але паўсюль, дзе ты кіраваў працэсамі судовымі, разглядаючы іх справы. Перапоўненыя ўдзячнасці за твоё служэнне, мы молімся сягоння за цябе. Мои дарагія, на две рэчы хацеў бы сягоння звярнуць увагу. Жыццё змяняецца, яно не заканчваецца. Канешне, па-чалавечанаму цяжка развітвацца з целам памёршага, таму што мы больш ніколі не будзем бачыць таго жизнерадаснага, такога напоўненага аптымізму, вясёлага вашага пробашча, які заўсёды вітаў на отпусках, на розных нядзельных урачыстасцях альбо мерапрыемствах, якіх хацеў арганізаваць, каб вашая таксама парафія жыла. А мы цешыліся з яго гасціннасці, з яго пачастункаў, яго такіх сяброўскіх размоваў. І, канешне, для нас гэта будзе, і гэта зараз цяжка, але жыццё змяняецца, і ты, ксёндз Дмітрый, жывы. Цела, канешне, яно станецца прахам. І таму ты, напэўна, з нябёсаў углядаешся на ўсіх нас і цешышся, што так сягоння шмат людзей з розных куточкаў моляцца і з любоўю заносяць малітвы да цябе, за цябе. І вось аб душы мне б хацелася б зараз некалькі слоў сказаць. Калі я яшчэ працаваў у Лагіш, у Пінску, неаднойчы трэба было ездзіць на пахаванне у суседнюю парафію ў Лагішыне. І ў Лагішыне ёсць такі незвычайны прыгожы звычай. Пасля кожнага пахавання вернікі ідуць на магілу свайго быўшага пробашча ксяндза Станіслава Рыжка і адмаўляюць там анёл панскі. Мне вельмі б хацелася, каб у вашай парафіі, мае дарагія ракавяне, зачаўся гэты прыгожы звычай, калі будзеце хаваць сваіх родных і блізкіх, калі будзеце аплакаваць родных і блізкіх там, на парафіяльных могілках, пайдзіце на магілку вашага пробашча, дзе ён будзе пахаваны, і адмоўце анёл панскі, як знак удзячнасць за яго.
лагічанін ніхто не змушае гэта рабіць, але удзячнасць за яго жыццё, за яго пасвячэнне і за яго служэнне, яна праяўляецца праз такі прыгожы спосаб малітвы за свайго вось пробашча пасля кожнага пахавання, ідучы на магілу свайго пробашча, адмаўляць анёл панскі. Наступная рэч, якую давялося мне перажыць зусім нядаўна, таксама хаваючы свайго аднакурсніка, ксяндза спачылага Олега Дуля. Перад смерцю ён, неяк размаўляючы, падзяліўся сваім досведам, як, прыехаўшы ў парафію Валкавыск, заканчваў будову касцёла. Ён кажа, трэба было працаваць вельмі шмат фізічна. Да працы быў прывучаны, так, як і ваш спачылы ксёндз Дзмітрый, і адразу на наступны дзень, не адкладаючы на потым, а прызвычайваўшыся, што многія працы самому трэба зрабіць, ён пачаў капаць траншэю для каналізацыі. І бабуля з суседняга дому, каталічка, бачучы, што пробашч цэлы дзень працуе, жалілася над ім і напекла яму блінчыкаў і прынесла: ксёндз пробашч Олег, я бачу праз вакенца, што вы цэлы дзень працуеце і нават не паабедалі і не паснедалі, я вам блінчыкаў прынесла. І ксёндз Олег, ён такі вельмі збудаваны быў, так як ксёндз Дзмітрый, моцны такога целаскладу, і ён кажа: я заплакаў. Ніколі не плакаў, калі мне было вельмі цяжка, калі я быў адзін, калі мне мала хто з парафіі з папярэдняй дапамагаў. Але тут першы дзень маёй працы, маё служэнне, і першая бабулька, і такая людская жачлівасць, што, кажа, я так заплакаў, што ёсць людзі добрыя, якія дапамагаюць мне і вось прыходзяць з дапамогай. Паважаныя ў Хрысце, цяпер настаў той час, калі ксяндзу Дзмітрую не блінчыкі вельмі патрэбна, але вашая малітва. Можа, за жыцця так патрэбна не была, як зараз пасля смерці, бо справядлівы суддзя, які абяцаў збаўленне усім ахрышчаным, якія будуць жыць годна і дастойна валадарства нябеснага, бо сам сказаў: іду, каб падрыхтаваць нябесную гасціну. Ён падрыхтаваў, бо жыццё ягонае было напоўненае ахвярнага служэння, такой руплівасці пра касцёл, пра душы людскія. Быў верным сябрам, быў добрым чалавекам. Ён проста хацеў жыць так, як умеў. І спадзяюся, і аб гэтым малюся, што Бог прыме цябе, мой дарагі браце, да валадарства нябеснага. Вас жа ж, мае дарагія, прашу, каб маліліся за свайго пробашча. Гэта вельмі важна. Будзеце маліцца на ружанцы, успомніце яго імя. Будзеце ісці на магілку да сваіх родных, схадзіце да свайго святара спачылага пробашча. У будучыні, напэўна, прыйдуць іншыя святары. Памяць пра свайго спачылага пробашча яшчэ будзе глыбока жыць у душах вашых. І, быць можа, не адразу так проста і лёгка пачнецца служыцца іншаму святару, які заменіць яго. Вельмі вас прашу аб гэтым, каб з любоўю да свайго каханага пробашча Дзмітрыя вы прынялі і дапамаглі ва ўсіх пачынаннях будучаму вось пробашчу, бо гэта вельмі важна. Гэты спачылы святар ксёндз Олег заплакаў ад людской чуласці. Як вельмі важна, каб вы маліліся не толькі за памерлых, мае дарагія, але таксама за жывых святароў. Вельмі вас аб гэтых прашу, і тут, хто моліцца, і той, хто лучыцца на малітве, бо гэта вельмі важна. Цяпер час вельмі непросты. Мы хочам так і так, мы любім пакрытыкаваць. А гэта таксама жывыя душы, якія маюць таксама і сэрца сваё, і свае пачуцці, і свае цярпенні. Як важна адчуць
ад тых, каму служыш і каму ахвяраваў сваё жыццё вось гэтую дабрыню і гэтую ласку. Яшчэ хочацца узгадаць аб адным. Сёстры, якія праз гэтыя гады, 20 гадоў служылі табе, падзяліліся такім сведчаннем. Гэта такое сведчанне сучаснага Техаса. Сягонняшняй раніцай атрымаў такую смс-ку. Ксёндз Алексей, будзеш прапаведаваць. Раскажы, які ксёндз Дмітрый быў для нас, для сясцёр. Заўсёды, калі прыязджалі сёстры на катэхезу для дзетак, плебанія была вельмі цёплая. Дарога вось з Мінска трошачку займала вось часу, і калі прыходзілі да ксяндза Дмітрыя, ён заўсёды быў такі гасцінны, такі жычлівы, і праз такі клопат, яны кажуць, мы адчувалі патрэбнасць для сябе і яго такую великадушнасць. Мала таго, што ў доме і ў плебаніі было цёпла, але яшчэ заўсёды нас частаваў тым, чым мог, і гэта еда была вельмі смачная. І таму гэты досвед не толькі адной сястры і не двух. На працягу 20 гадоў шмат іх змянілася, і кожны, хто дасведчыў гасціннасці і супрацоўніцтва з табою, ксёндз Дмітрый можа гэта пацвердзіць. І на заканчэнне, мае дарагія, хочацца зноў яшчэ уліць у сэрца надзеі. Канешне, гэта вельмі балюча. Гэта вельмі балючы досвед развітавацца з тым, каго любіў, з кім сябраваў, хто блізкі твайму сэрцу. Але жыццё далей працягваецца. І наш брат, спадзяюся, у небе, далучыўшыся да дастойных і годных святароў, якія былі перад ім, а якія яго з радасцю сустракаюць зараз у валадарстве нябесным, што і ты таксама нас будзеш чакаць. Нас, тваіх сяброў, нас, парафіян, маму, братоў родных, тых, каму служыў на гэтым свеце. Таму да сустрэчы, наш дарагі брат, наш дарагі святар, наш дарагі ксёндз пробашч і ввогуле просты, жычлівы, вельмі добры вось чалавек. Няхай гэта надзея пранікае нашыя душы і захвочвае да сардэчнай малітвы не толькі ў гэтыя дні смутку і траўра, але на працягу свайго вось жыцця. І яшчэ раз, мае дарагія, захвочваю заўсёды, калі будзеце на пахаванні родных і блізкіх, наведайце свайго пробашча з удзячнасцю, з малітвай. А цяпер поўныя удзячнасці да нябеснага Айца за дар жыцця, за дар служэння, за дар адданай працы святарскай. Хочацца да нябеснага Айца праз і сэрца Езуса Хрыста ў Духу Святым занесці малітву за спачылага ксяндза Дмітрыя пробашча. Молимся за святый касцёл, каб ён абвяшчаў свету воскресенне Христа і сведчыў об яго перамозе. Цябе просім. Молимся за памерлага ксяндза Дмітрыя, каб пасля цярпення зямнога жыцця Бог адарыў Дмітрыя, каб праўда аб воскресенні суцешыла іх і дапамагла перадолець некінутыя ў зямлю, яны паўсталі для вечнага шчасця ў небе. Цябе просім. Молимся за нашу супольнасць, каб мы памяталі, што нашае зямное жыццё з'яўляецца пілігрымкай да вечнасці. Цябе просім. Боже, Отче милосердности, выслухай наши молитвы, якія мы узносим до Цябе, и одари слугу Твоего, ксяндза Дмитрия, радостью вечного життя. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Благословен
працы рук людских оферуем Тебе, как наставляй нас хлебом життя. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Яхай Бог примет ахвяру из рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Всемогутный Боже, празгетуя наисвятейшую ахвяру ученика Твой слуга святар Дмитрий, у вечности спознал полноту таємницы избавления, якой он с верою служил на этом свете, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, угору серце, подякуємо Пану Богу нашому, сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. У ім заззяла для нас надзея на ўваскрашэнне ў хвале, і хоць нас засмучвае непазбежнасць смерці, мы знаходзім суцяшэнне у абяцанні будучай несмяротнасці. Бо жыццё Твоих верных, Пане, змяняецца, але не заканчваецца. І калі знікне дом іх зямнога жыхарства, яны знойдуць падрыхтаванае для іх у небе месца вечнага прабывання. Таму з анёламі і арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі усклікаючы. Святый, Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышине, благословенный Той, кто приходит в Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас
і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего возвращения. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой, рассеянный по всім свете, удоскональ его в любови, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом и всім духовенством. Пам'ятай про слугу Твайго святара Дмитрия, якого Ты покликав до себе з гэтага свету. Дозволь яму, які став праз хрост подобным у смерти до Твайго Сына, таксама удзельнічаць у яго воскресенні. Памятай таксама про братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, со святым Юзефом, яе абраннікам, со святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владанство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватых наших, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас. Просим Тебя, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши,
Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, Ты увайшов до меня, и будь оздоровлена душа моя.
Добрый Боже, принявший сакрамент збавления, покорно молим Тебе за Твоего слугу святора Дмитрия. На землі Ты покликал Его до служения Твоим таямницам. Нехай же теперь на небе и Он спознає их у полной правде и живе ими навеки. Прос Христа Пана нашего. Уважаныя, працягваецца нашае малітоўнае чуванне, якое распачалося раніцай 10 гадзіне Эўхарыстыя, якую ўзначаліў дапаможны біскуп нашай дыяцэзіі біскуп Юрый, аднакурснік нашага ксяндза Дмітрія. Сёння о 17 гадзіне адбудуцца нешпары за памерлага ксяндза Дмітрія, узначаліць гэтую малітву парафіянін, які вырас за час служэння ксяндза пробашча, ксёндз Андрэй Бурак. О 18 гадзіне адбудзецца крыжовы шлях, о 19 гадзіне ружанец, о 20 гадзіне будзе святая імша з удзелам святароў, якую ўзначаліць дапаможны біскуп нашай дыяцэзіі Александр Яшэўскі. Затым працягнецца начное чуванне, на якое запрашаюцца усе жадаючыя, усе, хто мае магчымасць. Раніцай о 9 гадзіне адбудзецца святая імша, якую ўзначаліць біскуп Олег Буткевич, старшыня канферэнцыі біскупаў. Затым будзе малітоўнае чуванне і о 12 гадзіне урачыстую святую імшу пахавальную узначаліць наш мітрапаліт арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, пасля чаго адбудуцца малітвы апошняга развітання і адбудзецца працэсія на парафіяльныя могілкі, дзе будзе пахаваны ксёндз пробашч, ксёндз Дмітрый. Мяркуецца, што працэсія будзе ісці пешшу, таксама цела памерлага святара будуць несці святары на руках, а таксама могуць далучыцца ўсе жадаючыя мужчыны-вернікі парафіі. На заканчэнне гэтай святой імшы ад імя капітулу Мінскага ўсіх святароў тут прысутных і непрысутных выражаю спачуванне для мамы, для братоў, для родных з прычыны смерці ксяндза Дмітрія. Для мамы вялікая ўдзячнасць за тую ахвяру, якую яна злажыла 49 год таму у касцёле у глыбокім, ахвяруючы свайго сына Богу. Сёння Бог у поўні прыняў яе сына да сябе. Мы ўсе моцна верым, што ён у небе, а для мамы вялікая ўдзячнасць, падзяка і павага. Дзякуем вам. Хай жа тыя малітвы, якія мы ўзносім, будуць для нас таксама падтрымкай на тым шляху, які ўжо ксяндз Дмітрий прайшоў, а нам яшчэ трэба ісці, бо ён ужо у доме нябеснага Айца, а мы яшчэ пілігрымуем. І хай нашыя малітвы будуць любыя Богу. На заканчэнне гэтай святой імшы прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі! Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Ты молитву
с тобой. Благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Осия служба моего Пана, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобой. Благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А слово сталося телом и жило меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобой. Благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вечный супокой дай ему, Пане, а свято не погасное, хай ему свет. Свято не погасное, хай ему светить. Хай ему светить. Нехай спочиває в супокої вечним, з усіми святими навеки вечний я. Амен.
Пане, Твою ласку, мы запалим светоч веры, каб сустрэць Цябе ў чаканні і з надзеяй на збаўленне. Прымі ўсіх суддзя ласкавы у нябесным валадарстве, хто у веры і любові вызнае святую Троицу. Слугаў Ты пакліч, о Божа, што свет гэты пакідаюць. Ім дазволь жыць а краіне, праслаўляць Цябе навеки. Амен. Сідайте. Пан захавае Цябе ад усякага зла, будзе берагчы душу Тваю. Падымаю вочы свае да вышыняў, адкуль прыйдзе мая дапамога. Дапамога моя ад Пана, які стварыў неба і зямлю. Ён не дасць пахіснуцца назе Тваёй, не задрэмле той, хто Цябе сцеражэ. Не дрэмле і не спіць той, хто сцеражэ Ізраиль. Пан сцеражэ Цябе, Пан Твой ці ён праваруч Цябе. У дзень сонца не ўдарыць Цябе, ні месяц ноччу. Пан захавае Цябе ад усякага зла, будзе берагчы душу Тваю. Пан будзе сцерагчы выйсце Тваё і вяртанне, цяпер і навеки. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечныя. Амен. Пан захавае Цябе ад усякага зла, будзе берагчы душу Тваю. Пане, з глыбіні я клічу Цябе, Пане, Пане, пачуй мой голас. Твае вушы пачуюць голас маіх малітваў. Калі Ты, Пане, будзеш зважаць на беззаконні, хто ж вытрывае, Пане? Але ў Цябе прабачэнне, каб Цябе паважалі. Спадзяюся на Пана, спадзяецца душа моя на Яго слова. Душа моя чакае Пана, больш чым варта світання. Больш чым варта світання, няхай Ізраиль чакае Пана. Бо ў Пана міласэрнасць, і шчодрае ў Яго адкупленне. Ён адкупіць Ізраиль ад усіх беззаконняў ягоных. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечныя. Амен. Калі Ты, Пане, будзеш зважаць на беззаконні, хто ж вытрывае, Пане? Як Отец уваскрашае і ажыўляе памерлых, так і Сын, каго хоча, ажыўляе.
Jezus Chrystus, будучи в постаті Бога, не скористав з того, каб бить наравні з Богом, але вирекся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей, і з вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухмяним аж до смерти, смерти крижовой. Тому Бог узвисив Його і дав йому ім'я понад усялякое ім'я. Каб на ім'я Єзуса схилилося кожне колено, створення у небесних, земних і подземних, і каб кожний язик визнавав Паном єсть Єзус Христос, для хвали Бога Отця. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як була спрадвеку, тепер і завсюди, і на веки вечные. Амен. Як Отец воскрешає і оживляє померлих, так і Син, кого захоче, оживляє. Смерть, де твоя перемога? Смерть, де твоє джало? Джалом смерти гэта грех, а сила греху гэта закон. Богу ж подяка, бо Ён дав нам перемогу праз нашого Пана Єсуса Христа. На Тебе, Пане, спадзяюся, не буду осоромлений навеки. На Тебе, Пане, спадзяюся, не буду осоромлений навеки. Узрадуюся і устешуся милосердности Твоей, не буду осоромлений навеки. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Спадзяюся, не буду осоромлений навеки. Кожний, кого дає мне Отец, до мяне прийде, і того, хто приходить до мяне, я не откину. Отцу, бо гляну Бог на покору своей слуги, і тепер благословлять мене будуть усе. Бо великое учинил мне всемогутный, а над теми, кто Его боится, показал моц своей правицы, рассеял тех, кто пыхливый сердцем, скинул могутных с трона и узвысил покорных, добром голодных насытил, а богатых нищим отправил, принял своего слугу Израиля, памятуючи про свою милосердность, як обіцяв батькам нашим, Аврааму Духу Святому, як була спрадвеку, тепер і завсюди, и на веки вечные. И того, кто приходит до меня, я не откину. Христе, Пане, мы спадзяемся, что Ты преподобнишь наше приниженное тело до своего прославленного тела. Тому скликаем. Пане, Ты життёю воскрешения Лазара, своего приятеля, воскрешай до життя і слави померлих, яких Ти откупив своєю коштовною крив'ю. Пане, Ти життю і воскрешення наше. Христе, Утешитель засмучених, подчас воскрешення Лазара, юнака Знаїн і дочки Яїра, Ти милосердно витер сльози близьких. Сутеш усіх, хто сьогодні плаче над своїми померлими. Пане, Ты життю і воскрешення наше. Христе Збавца, знищив в нашим смяротним тілі панування граху
праз які мы заслужылі пакаранне смерцю, каб праз Цябе мы атрымалі вечнае жыццё. Пане, Ты жыццё і воскрешэнне наше. Христе Откупитель, паглядзі на тых, хто не верыць жыццё і воскрешэнне наше. Христе, Ты вярнуў невідушчаму святло зла. Пане, Ты жыццё і воскресенне наше. Христе, Ты дазваляеш, каб распадаўся зямны дом нашага жылля. Дай нам вечны нерукотворны дом у небе. Пане, Ты жыццё і воскрешенне наше. Молимся да Бога Отца, як нас навучыў Иисус Христос. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое. Ди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. Але збав нас от злого. Спрадвечны Божа, выслухай ласкава наши молитвы, які мы узносим до Тебе за верою у Твоего воскреслого Сына. Умацуй нашу надею, что слуга Твой, ксёндз Дмитрий, паўстане з мертвых до жыцця вечного, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, ки с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Пан с вами. Нехай вас благословить Бог усемогут, Отец и Сын и Дух Святый. Трывайте у супокои Христа. Анёл Панский звестовал Пане Марии, и заславленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Святая сталася телом и поселилась меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты меж женщинами, и теперь у хвилину смерти нашей. Молись за нас, Святая Богородица, каб сталися мы годными обетованию Христу. Молимся. Боже, просим Тебе, улив в наше сердце Твою ласку, каб мы, познавши про анёльское звестование утеловления Христа Твоего Сына, праз муку Яго и крыш, были доведены до хвалы воскрешения, праз Христа, Пана нашего. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, теперь и заўсёды, на веки вечные. Вечно отпочинок дай Ему, Пане, а святло вечное нехай Ему светить, нехай отпочивая у супокое вечным. Вечный отпочинок дай Ему, Пане, а святло вечное нехай Ему светить, нехай отпочивая у супокое вечным. У имя Отца и Сына и Духа Святого.
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Єзу Христе, у гэтым набажэнстве крыжовага шляху мы прагнем разважаць над Твою збаўчую мукаю. Па закліку Святого Айца, думаючы над прадбачэннем сваіх грахоў і грахоў нашых бліжніх, мы ў душы пройдзем з Езусам Христом па стацыях крыжовага шляху. З пакорою будзем вучыцца прабачаць за ўчынены нам боль і прапасіць о прабачэнні ранаў, якія нанеслі мы самі. Гэтую малітву ахвяруем у інтэнцыі ксяндза провышча Дзмітрыя за яго душу. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе, і муку сваю ведат адкупіў Ты. Езу, Цябе, Бога, святога і нявіннага, асудзілі і паставілі перад судом Пілата. Поўны пакоры і спакою Ты прыняў вынесены Табе прысуд. На самой справе гэта мы ўвесь час выносім Табе прысуды, асуджаючы нявінных людзей, выказваючы адносна іх паспешныя меркаванні, крыўдныя думкі. Як шмат мы можам расказаць пра іншых. Плёткі, насмешкі, выяўленне чужых слабасцяў і памылак. А Ты вучыш наш пакоры і прабачэнню. Езу, перапрашаем Цябе за гэтыя грахі і прабачаем тых, хто несправядліва асуджаў нас. Змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Езу, на Твае збалелыя плечы усклалі цяжкі крыж, які Ты нёс на Галгофу. Ты ішоў ціха, без слова наракання. Маліўся за нас да Айца, каб Ён прабачыў нам грахі, якія прывялі Цябе на крыжовы шлях. Як часта мы ранім іншых людзей непрыязным словам, крытыкай, пачатаю сваркай, нястрыманасцю, злосцю і нават праклёнамі. Езу, прабач нам грахі, якія мы ўчынілі словам. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Найдаражэйшы Езу, Ты падаеш пад цяжарам крыжа нашых грахоў. Тваё святое цела прыгнечана слабасцю нашай веры, а менавіта павярхоўнасцю ў яе вызнанні, нежаданнем шукаць глыбокі кантакт з Табою, верою па святах, сорамам перад іншымі за тое, што мы з'яўляемся хрысціянамі, боязю і страхам быць адкінутымі з-за веры, высмейванымі і адсутнасцю пашаны ў адносінах да веруючых. А можа, мы вінаватыя ў тым, што хтосьці страціў сваю веру, зняверыўся. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Езу, Твая святая маці спадарожнічала Табе ўсё жыццё, у тым ліку ў хвіліны цярпення. Яна была побач і падтрымлівала Цябе на крыжовым шляху. А мы часта не шануем і не памятаем тых, хто даў нам жыццё, ахвяраваў сабою дзеля нас і клапаціўся пра нас, выхоўваў нас, нягледзячы на матэрыяльныя ўмовы і здароўе. Узгадаем нашых бацькоў, жывых і памерлых. Ці не павінны мы прасіць прабачэння за недахоп пашаны да іх? Магчыма, бацькі ранілі нас дрэнным прыкладам, пэўнымі залежнасцямі.
Можа, нас пераследуюць грахі мінулага ў адносінах да бацькоў і апекуноў, прэтэнзіі, незадаволенасць, недахоп. Калі я з'яўляюся бацькам або маці, ці могуць мае дзеці ганарыцца мною? Ці жыву я так, каб заслугоўваць іх павагу? Езу, праз заступніцтва Тваёй святой Маці Марыі просім Цябе аб прабачэнні грахоў, учыненых у адносінах да нашых бацькоў і дзяцей. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя 5. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Езу, Сымона Кірынейца, які праходзіў побач, змусілі дапамагчы Табе несці крыж. Колькі разоў нас прасілі аб дапамозе, але мы заставаліся глухія і сляпыя да тых, хто знаходзіцца ў патрэбе. Мы ж не маем часу. Няхай іншыя самі спраўляюцца, а мы мусім заняцца сваімі справамі, сям'ёй, працай, таму няхай яны звернуцца да кагосьці іншага. А Ты, Езу, прыходзіш да нас у асобе церпячага чалавека, якому часта патрэбна зусім няшмат. Пачуць добразычлівае слова, параду, паразмаўляць хвілінку, атрымаць суцяшэнне, пасілак. Езу, прабач нам кожнае занядбанае дабро, нявыканыя ўчынкі міласэрнасці і адары ласкай усіх, каго мы ранілі сваёй абыякавасцю. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя 6. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Езу, Вераніка была адважнай жанчынаю. Нягледзячы на варту і забарону набліжацца да асуджанага, яна выбегла з натоўпу і хусткаю выцерла Твой збалелы святы твар. Ніхто яе не затрымаў, не адцягнуў ад Цябе. Яна сама сваім учынкам выклікала страх, прынесла Табе палёгку і атрымала ўзнагароду, Твой адбітак на хустцы. Езу, як часта нам не хапае адвагі ў розных жыццёвых сітуацыях. Мы баімся сказаць праўду і захаваць цвёрдую і годную пазіцыю, каб не страціць праўды, псеўдасяброў, каб нас не высмеялі, не адкінулі. З-за страху за сябе прыстасоўваемся да людзей, якія б не хацелі б наследаваць. У сумленні няспынна падказвае, што толькі праўда дае ўнутраную свабоду і супакой. Езу, прабач нам усе сітуацыі, у якіх мы кіраваліся страхам, былі баязліўцамі, страчвалі сваю чалавечнасць і ранілі іншых. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя 7. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Езу, Ты другі раз падаеш пад крыжам. Цябе прыгнятаюць нашыя грахі, занядбанне, рэгулярнай і шчырай размовы з Табой. Ты навучыў нас малітве, даверу да Бога, штодзённаму кантакту з Найвышэйшым. Але мы не маем часу. Не ўзносім нашае сэрцы да Цябе. Забываем пра малітву, павярхоўна адносімся да яе або ўспамінаем пра Бога толькі тады, калі нам пагражае небяспека. Езу, прабач нам, што мы не бачым у Табе асабовага Бога, які любіць нас і з'яўляецца нашым сябрам, цярпліва чакае нас і хоча прысутнічаць у нашым жыцці. Перапрашаем Цябе за недахоп малітвы, пабожнасці, засяроджанасці,
За тое, што часам нават у касцёле размовы з суседам, у лаўцы або тэлефонныя званкі важнейшыя за кантакт з табою. Перапрашаем за маўчанне ў адказ на тваю любоў, за зневажэнне на свяцейшага сакраменту, нягоднае прыняцце Цябе ў святой камуніі. Прабач нам, Езу. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя 8. Езус уцяшае іерусалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Езу, на Тваім крыжовым шляху апынуліся жанчыны, якія плакалі над Табой, галасілі, не разумеючы збаўчай ролі Тваёй мукі. Як жа мы падобныя да іх? Ты ўшчуваеш нас, таму што бачыш нашу абыякавасць і крывадушнасць. Мы ж не бачым і не хочам бачыць уласнага сэрца. Лягчэй ацэньваць іншых, прытварыцца, унушаць сабе, што мы найлепшыя. Мы не жадаем працаваць над сабою, удасканальваць сваю слабую натуру. Шмат часу праводзім у розных месцах, але не маем ані хвіліны, каб зазірнуць у глыбіню сваёй душы, задумацца над яе жыццём у адзіноце і цішыні. Адсюль узнікае неўпарадкаваная эмацыянальнасць, выцясненне пачуццяў, пошукі іншых сродкаў, жыццё пад маскай. На самой справе мы падманваем саміх сябе. Езу, прабач нам недахоп клопату пра духоўнае жыццё, якое вядзе нас да вечнасці. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя 9. Езус падае 3 раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Езу, Ты падаеш чарговы раз. Церпіш за нашыя сем'і, грамадства, сучасны свет, у якім так шмат людзей пакутуе ад залежнасцяў. Найбольш шкоды прыносяць наркотыкі і алкаголь. Многіх з нас закранаюць наступствы алкагалізму, які спараджае шмат болю, з-за якога распадаюцца сем'і, людзі не маюць сродкаў да пражывання і не шануюць адзін аднаго, з-за якога ўзнікаюць сваркі, пашыраецца амаральнасць і нянавісць. Езу, дапамажы нам прабачаць усім, хто раніў нас у выніку злоўжывання алкаголем. Вылечы раны, якія мы носім у сабе доўгія гады. Перамяні нашыя сэрцы, каб яны былі здольныя прабачаць і аднавіцца. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя 10. З Езуса здымаюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Езу, каты знімаюць з Цябе адзенне. Ты стаіш перад натоўпам аголены і прыніжаны. Просім Цябе аб прабачэнні ўсіх грахоў, звязаных з неўпарадкаванаю пажадлівасцю цела. Яны нішчаць нашу чыстасць і ўносяць бязладдзе ў духоўнае жыццё. Як цяжка з ім парваць. Сучасны свет прапануе людзям карыстацца сваёй сексуальнасцю без абмежаванняў. І мы паддаемся гэтай намове, адмаўляемся ад утаймавання, вернасці Табе і тым, хто нас любіць. Перапрашаем Цябе, Езу, за нашыя грахі і грахі грамадства, за чужалоства, здрады, парнаграфію, свядомае ўзбуджэнне ў іншых пажадлівасцей, за гвалт і нежаданне змяняць сваё грэшнае жыццё. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса.
Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Езу, каты прыбілі Цябе да крыжа тупымі цвікамі. Кожны удар, кожны боль – гэта наш грэх. Кожная рана, нанесеная іншаму чалавеку, гэта вынік нелюбові з нашага боку. Мы не любім бліжняга, таму няспынна змагаемся за сваё меркаванне і лепшае месца. Праяўляем упартасць і эгаізм, непрыязнасць, агрэсію і ненавісць. Не клапоцімся пра любоў у сям'і, да сужанцаў, дзяцей, таму яна памірае. Але ж мы створаныя з любові і для любові, а Ты з любові да нас аддаў сваё жыццё. Езу, дапамажы нам адкрыць і нанова знайсці ў сабе любоў. Дапамажы праяўляць яе да нашых непрыяцеляў, да тых, хто не любіць нас і ставіцца да нас непрыязна. Перапрашаем Цябе, Езу, за недахоп любові у нашым жыцці. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Езу, Ты паміраеш на крыжы, каб нас збавіць. Ці памятаем мы пра гэта? Сёння ў свеце не хапае супакою. У войнах гіне шмат нявінных людзей. Няма супакою таксама ў нашых сем'ях, бо ў іх пануе гнеў, злосць і адсутнасць згоды. Няма супакою ў сэрцах многіх людзей, якія забываюць ненароджаных дзяцей. Езу, прабач усе грахі, учыненыя супраць 5-й запаведзі. Не забівай. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Езу, мы глядзім на тое, як Тваё цела здымаюць з крыжа. Павінны былі б захоўваць цішыню, але ў нашых сэрцах часта пануе адзін з галоўных грахоў – зайздрасць. Нам увесь час чагосьці не хапае, чагосьці недастаткова, мы незадаволеныя, не жывём паўнатою свайго жыцця і не маем унутранай гармоніі. Паддаёмся комплексам, таму зайздросцім поспехам іншых людзей, лепшай матэрыяльнай сітуацыі, чужым здольнасцям. Часам таксама і мы становімся ахвярамі зайздрасці, якая учыняе нам фізічную, псіхічную і духоўную крыўду. Езу, просім Цябе аб ласцы вызвалення нас ад усяго, што абуджае зайздрасць. Просім аб унутранай свабодзе і прабачэнні ранаў, нанесеных іншым людзям і нам з прычыны зайздрасці. Змілуйся над намі, Пане. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Езу, укленчваючы каля апошняй стацыі крыжовага шляху, мы глядзім на Тваю магілу. Яна не толькі сведчыць пра смерць, але і дае надзею на ўваскрасенне. Ты вучыш нас прабачаць, шмат разоў прабачаць, не адзін раз ці два, а заўсёды, калі хтосьці будзе перад намі вінаваты. Гэтага ж чакаем і ад іншых. Гледзячы на магілу, мы ўспамінаем, што наша зямное жыццё скончыцца, а вечнае распачнецца. Мы хочам заслужыць неба, да якога вядзе шлях любові і паяднання.
Езу, просім Цябе, прабач нам нашыя грахі і дапамажы верна ісці з Табою праз цяжар штодзённага жыцця да святасці. Дай нам ласку пакоры, якая прабачае іншым і можа прасіць аб прабачэнні, калі мы правініліся. Змілуйся над намі, Пане. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба наша штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аман. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Аман. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, была спрадвеку Тебе. Ты за нас терпел рано, Иисус Христе, рано, Иисус Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел рано, змилуйся над нами. Муки сынам Ты делила, Мати Божия, заступися за нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Хвалебные таямницы Różańcy Świętego ахвяруем за ксяндза Дмитрия, просячы Пана Бога, каб прыняў у сваё валадарства і дзякуючы таксама за дар жыцця наша ксяндза Пробашча. Веру Бога Отца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Христа, Сына Яго адзінага Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны памёр і быў пахаваны, зайшоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Отца Всемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Первая таямница хвалебная с мертвых повстания Иисуса. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословлено плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословлено плод лоня Твоего, Єсус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марія, без греху першородного зачатая. О мой Єзу. Другая таямница хвалебная у небоушествии Иисуса Христа. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословленный плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословленный плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословленный плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословленный плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословленный плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословленный плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословленный плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословленный плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословленный плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословленный плод лоня Твоего, Єсус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Вічний відпочинок дай йому, Пане. Третья таямница с послания Духа Святого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословленный плод лоня Твоего, Єсус.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Вічний відпочинок дай йому, Пане. Четвертая таямница у небоузятельной святейшей Панны Марии. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод лона Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками,
и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Wieczny odpoczynek daje mu, Panie. Пятая таямница укоронования Наисвятейшей Панны Марии. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди волдарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Wieczny odpoczynek daje mu, Panie. Твоей обороне отдаемся. Хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.
Похваленный Иисус Христос. Можно сказать, что от папельцовой серады, калі стан здароўя ксяндза каноніка Дмітрія пагоршыўся аж да ўчарашняга дня ва ўсёй нашай архідыецэзіі, ва ўсёй нашай краіне і за яе межамі людзі, вернікі, святары, біскупы прасілі ў добрага Бога аб ласку здароўя для ксяндза Дмітрія. Аднак воля Божая была іншая. І сёння, дарагія браты і сёстры, асабліва вы родныя, мама, браты, мы працягваем маліцца, аднак ужо за святой памяці ксяндза каноніка Дмітрія Барылы. І мы просім у добрага і міласэрнага Бога, каб свайго вернага слугу, свайго святара ён узнагародзіў ласкай вечнага жыцця. Я гэтую найсвяцейшую ахвяру менавіта складаю ў інтэнцыі ксяндза каноніка Дмітрія, просячы, каб добры Бог быў літасцівым айцом і прыняў яго як слугу вернага да свайго нябеснага валадарства. А вас, дарагія браты і сёстры, заклікаю ахвяраваць свае малітвы, дар святой камуніі падчас гэтай святой імшы за ксяндза Дмітрія, каб добры Бог быў для яго літасцівым і міласэрным айцом. З гэтымі пачуццямі распачнём гэтую эўхарыстычную ахвяру. У імя Айца і Сына і Духа Святога, ласка Пана нашага Езуса Христа, любоў Бога Айца і дар еднасці Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. Каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры, папросім у Бога прабачэнне за нашы грахі, правіны, слабасці і занядбанні. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, выслухай наши молитвы за збавление души Твоего слуги, святара Дмитрия, які верно Тебе служил. І дай, каб ён навеки радаваўся ў супольнасці Тваіх святых. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя.
Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Браты, ніхто з нас не живе для себе, і ніхто не помирає для себе. Бо коли ми живем, то живем для Пана. Коли ж помираем, для Пана помираем. Тому ці живем, ці помираем, мы належим Пану. Бо дзеля гэтага Христос і памёр, і ажыў, каб панаваць і над мёртвымі, і над жывымі. Усе мы станем перад судовым пасадам Бога, бо напісана: «Паколькі я жыву, кажа Пан, перада мною схіліцца кожнае калена, і кожны язык будзе вызнаваць Бога». Так кожны з нас адкажа за сябе перад Богам. Гэта Слово Божие. Серцем покорним ти не погарджаєш. Серцем покорним ти не погарджаєш. Змилуйся надо мною, Боже, о великой милости Твоей, и о полноте милосердности Твоей знищи беззаконие мое. Обмый цалком меня от провинов моих и очисти меня от греху моего. Серцем покорним ти не погарджаєш. Чисте серце створив во мне, Боже, і однови во мне тривалину. Не откинь меня от своего обличчя, і не позбав мене Духа Твоего Святого. Серцем покорним ти не погарджаєш. Мо ти не прагнеш ахвяри, усе спалення хоть би дав я, тобі не сподобається. Ахвяра для Бога дух покорний. Серцем зламаним і покорним ти, Боже, не погарджаєш. Серцем покорним ти не погарджаєш. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Звернітеся до Бога вашого всім своїм серцем, бо Он ласкавий і милосердний. Хвала Тобі, Слово Божие, хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами
Читание Святого Евангелия поводле Матвея. У той час Езус сказал у отказ: «Прославляю Тебе, Ойча, по неба и земли, что Ты сховал это от мудрых и разумных и открыл это детям. Так, Ойча, бо такая была Твоя добрая воля. Усё передадено мне Айцом моим, и никто не ведая Сына опроч Айца, и Айца никто не ведая опроч Сына, и того, кому Сын захоча открыть. Придите до меня усе спрацаванные и обтяжарные, и я супакую вас. Возьмите ярмо мое на себе и навучитеся от мяне, бо я тихий и покорный сердцем, и знойдите спокой для душ ваших, бо ярмо мое любое и тяжар мой легкий». Это слово Пана. Ваша Эксцелленция, найдостойнейший біскуп Юрий, шановные святары, консекрованные особы, дорогая семья померлого ксяндза-каноніка Дмитрия Барылы, мама, пани Гелена, браты, родные, близкие, на чоле с ксяндзом-каноніком Александром, нашим собратом у святарскім посвяченні, шановные парафяне Ракаўскай парафии, дорогие браты и сестры, присутные тут, и тыя, кто лучится з нами, дзякуючы онлайн-трансляцыі. Хтосьці сказаў, расставанне гэта такое, чаго мы баімся, і стараемся не дапусціць, каб гэта адбылося, хаця гэта заўсёды прыходзіць. Аднак яно найбольш уражвае, калі прыходзіць нечакана, у раптоўны і неспадзяваны момант, калі запланавана мноства задач, якія трэба выканаць, сустрэч з людзьмі і штодзённых душпастырскіх абавязкаў у адносінах да сваіх парафянаў. Такое разважанне ўзнікае сёння, калі мы глядзім на труну святой памяці ксяндза-каноніка Дмітрыя, якая спачывае на катафалку. Ніхто з нас не прадбачыў такога расставання. І мы можам сказаць: «Ты нас здзівіў, ксёндз Дмітрый, ты здзівіў нас, святароў, родных, парафянаў, знаёмых і сяброў». З недаверам даходзіць да нас сумная праўда, што цябе больш няма сярод нас, што словы аўтара псальмаў спраўдзіліся ў тваім жыцці. Разбяруць маё жыллё і перанясуць ад мяне, як шацёр пастуха. Я павінен адрэзаць, як ткач, сваё жыццё. Ён мяне адрэжа ад асновы. За дзень і да ночы ты скончыш са мной. Таму гэтыя дні развітання са святой памяці ксяндзом-канонікам Дмітрыем вяртаюцца таксама словы надзеі пра тое, што наша жыццё змяняецца, але не заканчваецца. І калі распадзецца дом нашай зямной пілігрымкі, мы знойдзем падрыхтаванае для нас у небе жыллё. Як святар, ксёндз Дмітрый вельмі глыбока верыў у гэтую праўду і дапамагаў верыць іншым. Ён не раз паўтараў гэтую ісціну падчас пахаванняў сваіх парафян. І сёння мы паўтараем яе над яго труной,
Тут у ракаўскім касцёле Маці Божай Ружанцовай і святога Дамініка, дзе практычна ўсё сваё святарскае жыццё ксёндз Дмітрый быў душпастырам, духоўным айцом гэтай парафіяльнай супольнасці. Дарагія мае браты і сёстры, пахавальныя цырымоніі – гэта невялікія рэкалекцыі, якія нам прамаўляе той, з кім мы развітваемся. Сёння ксёндз-канонік Дмітрый нам іх прапаведуе, паўтараючы за апосталам Паўлам тры важныя для нашай будучыні сцвярджэння. Першае – ніхто з нас не жыве для сябе. Я перакананы ў праўдзівасці гэтых слоў, як, напэўна, і ўсе, хто тут сабраўся. Урэшце рэшт мы з вамі ведалі памерлага ксяндза Дмітрыя і ведаем, што ён не жыў толькі для сябе. Той, хто бліжэй пазнаў ксяндза-каноніка Дмітрыя, выдатна ведае, што ён не назапасіў сабе зямнога багацця. Ён жыў скромна і вельмі шмат працаваў. Дбаў пра дом Божы, рупліва рамантаваў ракаўскі касцёл і пастаянна яго ўпрыгожваў. Ён быў добрым пастырам для сваіх вернікаў і вымаліў паклікані да святарства. Ксёндз Андрэй, клерык Александр. Гэта вялікая ласка, гэта сведчанне руплівасці святарскай. Усіх сустракаў сардэчнай усмешкай, кожнаму жадаў услужыць, ставячы сябе на месца тых, хто да яго звяртаўся, і імкнуўся кожнаму дапамагчы. Другая праўда заключаецца ў словах «калі жывя і веры». Таму мы сёння дзякуем за веру ксяндза-каноніка Дмітрыя, за тое, што ён не прысвоіў яе толькі сабе, але прапаведваючы Божае Слова, працуючы для дабра касцёла, асабліва для нашай мінска-магілёўскай архідыецэзіі, асабліва для сваіх парафіян, ён вучыў многіх верыць у тое, што Бог сапраўды добры, што ён міласэрны, што ён наш айцец. Ксёндз Дмітрый гэта дасягаў сваім штодзённым прыкладам, малітвай, постам, міласцінаю, працавітасцю, сардэчнай радасцю і вернасцю евангельскай любові і міласэрнасці, пра якую кажа Езус: «Што б вы не зрабілі аднаму з гэтых маіх братоў найменшых, вы мне зрабілі». А людзям, як святар ксёндз Дмітрыў, зрабіў сапраўды шмат. І яшчэ адно выказванне з паслання святога Паўла да рымлянаў. Калі мы паміраем для Пана. У кантэксце гэтых слоў зададзім пытанне: калі чалавек памірае для Пана? Адказваючы, скажам, што тады, калі ён можа паўтараць за святым апосталам Пятром: «Пане, ты ведаеш усё, ты ведаеш, што я люблю цябе». І выразам гэтай любові з'яўляецца павага да бліжняга, якога любіш, як самога сябе, да супольнасці, у якой жывеш, пачынаючы ад сям'і, у якой пачалося зямное жыццё, сяброў, суседзяў, і заканчваючы касцёлам, у якім паўтараецца звычайнае вызнанне веры «Пан мой і Бог мой», у якім прагучалі таксама словы Езуса «Прыйдзіце, благаслаўлёныя айца майго, возьміце ва ўладанне валадарства, падрыхтаванае вам ад заснавання свету».
Няхай гэтыя 3 заданні, якія нам сёння дае ксёндз-канонік Дмітрый, нават струны, застаюцца яго духоўным запаветам на той час, які нам яшчэ Творца прызначыў. Верачы ў праўдзівасць Божага Слова і нахіляючыся над зямнымі парэшткамі святара, я разам з вамі прашу Бога, поўнага міласэрнасці, паглядзець на яго і прыняць скончаную працу яго апостальскага служэння, здзейсненай шляхам веры, і адарыць ксяндза Дмітрыя вянцом справядлівасці. Няхай добрыя справы, якія засталіся на зямлі, адчыняць яму нябесныя брамы, і няхай выйдзе яму насустрач найсвяцейшая Панна, якую так любіў і ушаноўваў ксёндз-канонік Дмітрый, і прывядзе да аблічча найвышэйшага. Праз некалькі хвілін бясконцая ахвяра Хрыста будзе зноў прынесена айцу за адпушчэнне грахоў і ў прыватнасці за душу памерлага ксяндза-каноніка Дмітрыя. Нарэшце, як апошняе слова ад сябе, я хацеў бы працытаваць тэкст старажытнай малітвы «Ін парадызум у раі» і аднесці яе непасрэдна да памерлага ксяндза-каноніка Дмітрыя. Дарагі ойча, няхай анёлы занясуць цябе ў рай. Няхай мучанікі прыйдуць вітаць цябе на тваім шляху і прывядуць цябе ў святы горад Єрусалім. Няхай анёльскі хор вітае цябе і з Лазарам, які калісьці быў бедным, няхай атрымаеш ты вечны супакой у небе. Амен. Скіруем нашыя супольныя малітвы да Бога, Айца Ўсемагутнага, які ўваскрасіў свайго Сына Езуса Хрыста, і просім Яго аб супакоі і вечным збаўленні для жывых і памерлых. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў свету ў васкрасенне Хрыста і сведчыў аб яго перамозе. Цябе просім. Молімся за памерлага ксяндза-каноніка Дмітрыя, каб пасля цярпення зямнога жыцця Бог адарыў яго радасцю вечнага прабывання ў небе. Цябе просім. Молімся за тых, хто аплаквае смерць ксяндза-каноніка Дмітрыя, каб праўда аб васкрасенні суцешыла іх і дапамагла перадолець смутак і прыгнечанасць. Цябе просім. Молімся за ўсіх памерлых з нашай парафіі, каб, як зерні кінутыя ў зямлю, яны паўсталі для вечнага шчасця ў небе. Цябе просім. Молімся за нашу супольнасць, каб мы памяталі, што нашае зямное жыццё з'яўляецца пілігрымкай да вечнасці. Цябе просім. І ў цішыні прадставім добраму Богу тыя малітвы і просьбы, з якімі мы прыйшлі на гэтую эўхарыстычную ахвяру.
Цябе просім. Божа, які прабачаеш нам нашыя грахі, выслухай малітвы, якія мы ўзносім да Цябе за памерлага Твайго святара Дзмітрыя. Учыні, каб, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, ён атрымаў прабачэнне і стаў удзельнікам Твайго збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Благословлёны Ты, Пане Боже сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі, працу рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаўся для нас хлебам жыцця. Благословлёны Ты, Боже, навеки. Благословлёный Ты, Боже, навеки. Прими, Пане Боже, нас, якія стоим перед Тобой, Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Пан Бог, Отец усемогутный. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и усяму Костелу Святому. Боже наш Ойче, мы складаем Тебе ахвяру, заслугу Твайго святара Дмітрія. Няхай гэтая ахвяра, якую ён з адданым сэрцам складаў у Тваім касцёле, прынясе яму Тваю міласэрнасць праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. У ім зазяла для нас надзея на ўваскрашэнне ў хвале. І хоць нас засмучае непазбежнасць смерці, мы знаходзім суцяшэнне ў абяцанні будучай несмяротнасці. Бо жыццё Тваіх верных, Пане, змяняецца, але не заканчваецца. І калі знікне дом іх зямнога жыхарства, яны знойдуць падрыхтаванае для іх у небе месца вечнага прабывання. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святы, святы, Пан Бог усемогутный, небо и земля полны, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вершине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою духа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб
і падзяку табе складаючы, ламаў і раз. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Пане Jesús, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся в хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго святара Дзмітрыя, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнні, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, с Христом и во Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся да Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу,
але збав нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Нехай дапамогуць нам, прымаючы яго да свайго жыцця вечнага. Пане Езу Христе, Сыне Бога жывога, Ты прысадзі Духа Святога праз Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягонную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўнена душа мая. Цела і кроў Христа няхай захаваюць мяне на жыццё вечнае. Ён шоў спякотны дзень па пылу камянём. Ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў, схіляўся над людзьмі, якія грэшніцы слязу. Ён усім дарыў любоў
і прабачэнне. З'явіў нам твар Айца, шлях у неба паказаў, і на Ярдане сам прыняў хрышчэнне. Настаўнік, Божа дарогаю крочыць мушу, так як ты. Настаўнік, навокал людзі і любіць іх трэба, так як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Ідём за ім услед па пылу камянём, ён вучыць всіх любіць усім, прабачыць і з мытнікамі быць, і ворагаў любіць, схіляцца над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, Божа дарогаю крочыць мушу, так як ты. Настаўнік, навокал людзі і любіць іх трэба, так як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Молимся. Умацаваныя пасілкам з нябеснага стала, мы пакорна молім Цябе, Пане. Няхай праз моц гэтай ахвяры душа Твайго слугі святара Дзмітрыя, які верна служыў касцёлу, радуецца навекі ў святле Твайго аблічча. Праз Христа Пана нашага. Напрыканцы гэтай святой імшы хачу вельмі сардэчна падзякаваць усім, хто, не гледзячы на такую познюю гадзіну, але так шматліка сабраўся ў ракаўскім касцёле, каб працягваць малітву за святой памяці ксяндза каноніка Дзмітрыя Барылы, айца, духоўнага айца ракаўскай парафіі. Асабліва дзякую біскупу Юрыю, які таксама далучыўся да гэтай найсвяцейшай ахвяры, біскупскаму вікарыю, ксяндзу каноніку Юзефу Багдзевічу, іншым святарам, манаскім асобам і вам, дарагія вернікі. Калісьці ксёндз Дмітрый маліўся за нас. Цяпер прыйшоў той час, калі мы молімся за яго. І цяпер яму наша малітва вельмі неабходная. Мы працягваем нашае чуванне пры памерлым ксяндзу каноніку, яна будзе працягвацца і надалей. А заўтра таксама у 9 гадзін на раніцы цэлебрацыя святой імшы, якую узначаліць біскуп Олег
Буткевич, біскуп Віцебскі, старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. А о 12 гадзіне адбудзецца ўжо галоўная пахавальная святая імша, якую узначаліць наш мітрапаліт арцыбіскуп Юзеф Станіўскі. І вось пасля гэтай святой імшы мы праводзім цела спачылага ксяндза каноніка на тое месца, дзе ён будзе чакаць на сваё уваскрашэнне. Бо Езус абяцаў, што ўсе мы воскреснем, калі ён прыйдзе другі раз у сваёй хвале. Вось гэта вера ва ўваскрасенне і дадае нам таксама, дарагія браты і сёстры, радасці і надзеі. Яшчэ раз словы спачування для матулі, таму што ёй, напэўна, найбольш балюча, таму што гэта права нас, дзяцей, хаваць сваіх бацькоў, а не наадварот. Але, на жаль, у жыцці бывае інакш. Таму словы спачування і такой блізкасці усіх нас да вас, мама. Таксама да вашых родных, братоў, разам з сем'ямі, блізкіх, знаёмых. Патрэба часу, таксама, каб боль утраты крыху сціхла. Яна ніколі не праходзіць, але крыху сціхае. Так вось няхай добры ласкавы Бог вам, родным, блізкім, дасць гэтую сілу у веры перажыць страту вашага сына. Паверце, што нам усім сёння нелёгка. Мы з ксяндзом Дмітрыем аднагодкі, і таму таксама цяжка ўсведамляць. Ён на пара месяцаў толькі ад мяне малодшы. Некаторыя з нас маюць крыху больш, таму гэта нелёгка, калі падумаеш, што адыходзяць святары у нашым узросце. І нелёгка, таму што нас мала. Кожны святар на вагу золата. І таму тым больш цяжка развітвацца з тым, хто сапраўды так патрэбны нашаму касцёлу. Аднак воля Божая не наша воля. І таму мы імкнёмся з ёй згадзіцца, але па-людскі зрабіць усё магчымае, каб таму, хто нам служыў, выпрасіць узнагароду ў небе. Прыміце Божае благаслаўленне, якое разам з біскупам Юрыем на завяршэнне гэтай святой імшы мы ўдзяляем. Пан з вамі. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Цяпер і навекі. Дапамога наша ў імені Пана, які стварыў неба і зямлю. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Заставайцеся ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Ангел Панский обвестил Пане Марии, и почала с Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобой. Благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Восия служба моего Пана, няхай мне станется по воле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобой. Благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус.
грешных теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А слово сталося телом и жило меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобой. Благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вечный супокой дай ему, Пане, а святло не погасное, хай ему светить. Вечный супокой дай ему, Пане, а святло не погасное, хай ему светить. Вечный супокой дай ему, Пане, а святло не погасное, хай ему светить. Нехай спочиває в супокої вечнім,